Пасля паразы барской конфедерации Катярына другая вырашила хопить. Яна планавала падзел шляхецкай рэспублікі ўжо некалькі гадоў. І цяпер, калі рэч паспаліта была пад поўным яе кантролем, прыспеў час здзейсніць даўнія мары. Расейцы баяліся страціць кантроль над сітуацыяй. Сапраўды, сітуацыя такая небяспечная для Расіі. То шляхта бунтуецца, то кароль спрабуе правесці рэформы, направіць краіну. І таму было вырашана зрабіць тое, да чаго здаўна імкнулася расійская палітыка – забраць частку зямлі. Пакуль частку. 5 жніўня 1772 года Расія, Прусія і Аўстрія ў Петербургу падпісалі тайную канвенцыю аб падзеле часткі Рэчы Паспалітай. Згодна з ёй, Расійская імперія атрымлівала ўсходнія землі Вялікага княства Літоўскага, Полацкае ваяводства па правы бераг Дзвіны, амаль усё Віцебскае, усё Мсціслаўскае ды ўсходнюю частку Менскага ваяводства, а таксама інфлянты. Аўстрія разлічвала на паўднёвыя раёны Польшы і частку заходняй Украіны, а Прусія – на Памор'я і заходнепрускія землі. Цяпер заставалася надаць гэтай дамове выгляд хаця б фармальнай законнасці. Кацярына II запатрабавала ў Станіслава Аўгуста правесці надзвычайны сойм, галоўнай мэтай якога павінна было стаць прыняцце падзелу Рэчы Паспалітай. 19 красавіка 1773 года у Варшаве распачаў працу сойм, які потым назавуць падзельным. Сцэнар яго ўжо быў распрацаваны ў Петербургу. Неабходныя паслы падкупленыя. Усё павінна было адбыцца даволі хутка. Але нечакана супраць гэткага развіцця падзей выступіла частка вялікалітоўскіх дэлегатаў. Пасол з наваградскага ваяводства Тадеуш Рейтан і полацкі падчашы Самуэль Корсак актыўна выступілі супраць ухвалення падзелу. Тры дні яны пратэставалі, не даючы ратыфікаваць ганебную дамову. На жаль, сілы былі няроўныя. У трэці дзень сойма Тадеуш Рейтан лёг на падлогу, не прапускаючы паслоў да пасольскай ізбы, і закрычаў: «Не забівайце бацькаўшчыну!» Але адзіны патрыёт ужо нічога не ў стане быў зрабіць. 21 красавіка 1773 года сойм Рэчы Паспалітай зацвердзіў акт падзелу. Так росчеркам пера ўсходнія беларускія землі адышлі да Расійскай імперыі, а 1 300 000 чалавек імгненна апынуліся ў іншай краіне. Упершыню ў гісторыі нашыя землі у выніку змовы суседніх дзяржаў былі падзеленыя, разарваныя, разрэзаныя па-жывому. Межа праходзіла не толькі праз лясы, палі і рэкі. Межа часам падзяляла гарады, падзяляла землі. Калі шляхта пра гэта даведалася, калі рэалізаваўся падзел, гэта быў шок для палітычнага народу. Некаторыя мелі ілюзіі, што рэальна Расіі і суседзям залежыць на захаванні краіны. Цяпер гэтыя ілюзіі развеяліся. Месяц роўна столькі адводзілася новым падданным, каб прынесці прысягу Расіі. І 3 месяцы, каб пры нязгодзе пакінуць межы дзяржавы. Іх маёмасць і ўласнасць у такім выпадку канфіскавалася. Тым не менш, на пачатку Кацярына імкнулася залагодзіць арыстакратаў захопленых земляў. Пасля прыняцця прысягі магнатам і шляхце не толькі гарантавалася захаванне іх маёмасці, але нават даваліся правы расійскага дваранства.
забаронены у короня, надалей дзейнічаў на наших землях ордэн езуітаў. И нават больш таго, імператрыца абвесціла палітыку вераціпімасці адпаведнай граматай. Уласнасць касцёлаў абвяшчалася недатыкальнай, а ў Магілёве нават закладалася каталіцкая епархія. Баяліся выбуху. Выбуху баяліся расейцы. Таму стараліся залагодзіць усіх, хто меў уплыў, ад магнатаў да духавенства, да езуітаў, да самай простай шляхты. Адзінае, з кім не лічыліся, гэта сялянства і гаражане. Аблажылі як мае быць. Адна рэкруцкая павіннасць чаго вартая. Калі бралі войска на ўсё жыццё амаль, і салдаты не меў шансаў практычна вярнуцца. Звычайныя ж сяляне і месцячы нічога добрага не дачакаліся. Усе яны былі абкладзены новым, большым за ранейшае падушным падаткам і мусілі выконваць рэкруцкую павіннасць. Многія сяляне станавіліся прыгоннымі. Магдэбургская права беларускіх гарадоў касавалася. Выніку першага падзелу Рэчы Паспалітай паміж дзвюма дзяржавамі аказаўся падзелены Полацак. Увесну 1780 года расійская імператрыца Кацярына II вырашыла агледзець захопленыя ўсходнебеларускія землі. А яна начавала ў Палацаку, вокны якога выходзілі на Дзвіну. На правабярэжжы расійскім Дзвіны з'яла ілюмінацыя, на другім баку яе сустракала насцярожаная цемра. Але мне ўяўляецца, што у галаве Кацярыны II у тую ноч ужо спеў план захопу і Полацкага задзвіння і ўсіх іншых беларускіх земляў. Так пачалося на нашых землях панаванне двухгаловага арла. А Кацярына II ўжо скіроўвала свае погляды далей на тыя нашыя землі, што яшчэ заставаліся вольныя. Бо вядома ж, апетыт з'яўляецца падчас абеду, а гастранамічныя густы расійскай імператрыцы былі вельмі шырокія. І для нашай бацькаўшчыны нічога добрага гэта не абяцала.